Дзень роднай мовы ў сталіцы адзначылі цікавымі акцыямі і імпрэзамі. Да святкавання далучыліся ўсе навучальныя установы. Каларытную творчую праграму прэзентавалі на філалагічным факультэце БДУ. Студэнты і выкладчыкі чыталі вершы, спявалі песні і гралі выключна на народных музычных інструментах. Дзень роднай мовы, ён увогуле асаблівы не проста, для кожнага студэнта ён увогуле вельмі важны для кожнага чалавека, таму што мова гэта скарб нацыі, скарб народа. Это свято для кожнага чалавека ў свеце, таму што кожны чалавек мае мову, якую называе роднай або інакш матчынай. Святкаванне тут працягнуцца да канца тыдня. У праграме знаёмства з пісьменнікамі, вывучэнне беларускага перакладу тэкстаў новага запавету і псалтыра, беларуска-кітайскі моўны дыялог і дыскусіі на тэму прасоўвання беларускай мовы ў маладзёжным асяродку.